Большасць пытанняў да камунальнікаў. Старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў правёў прамую тэлефонную лінію з жыхарамі рэгіёну. Каля 4000 жыхароў Віцебскай вобласці прынялі ўдзел у рэспубліканскай акцыі «Чысты лес». Наводзіць парадак пасля сезону пікнікоў выйшлі не толькі работнікі лясных гаспадарак, а і валанцёры. Лепшую маладую сям'ю выбіралі ў Глыбокім. Тут прайшоў фінал юбілейнага 10-га рэспубліканскага конкурсу «Уладар вёскі». Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Навесці парадак у рабоце камунальных службаў і прыдаць ёй сістэмны характар запатрабаваў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў пасля прамой тэлефоннай лініі з жыхарамі рэгіёну. 3 гадзіны і 25 пытанняў. Самыя папулярныя тэмы – камунальная гаспадарка і якасць дарог. Ці знойдзены шляхі вырашэння набалелых праблем у нашым наступным матэрыяле. Орша, Талачын, Новополацк, Дуброўна, Глыбокае. На парадку дня праблемы медыцынскага абслугоўвання, рэалізацыі жыллёвага права, бытавыя з'явы. Але большасць пытанняў да камунальнікаў. У доме нумар 25, корпус 3 на вуліцы Чкалова ў Віцебску цячэ дах, сцены ў кватэрах мокрыя. Вада паміж панелямі шматпавярхоўкі – вечная праблема. Мясцовыя жыхары ў фарбах апісваюць, як спецыялісты шмат гадоў спрабуюць яе вырашыць. Я проживаю здесь последние 5 лет, и, собственно, вот эта проблема, она все эти 5 лет существует и до этого существовала, просто не в такой критической степени. С каждым годом все хуже, то есть появилась плесень. Почему там течет? Это жилец виноват? Это виноваты мы. Кто строил, кто делал. Элементарная вещь. Я понимаю, где нужны деньги огромнейшие. Построить что-то, сделать. Шов течет. Современные материалы. Не можем справиться. Абсурд. Праблему мокрых стен на прамой лініі ўздымалі неаднойчы. Губернатар запатрабаваў навесці парадак і дадаў, што падобныя пытанні павінны вырашацца максімальна аператыўна, як і праблемы з працаўладкаваннем людзей. Дворніку з Оршы не працягваюць кантракт, нягледзячы на тое, што ніякіх прэтэнзій да жанчыны няма. Пенсіянерка просіць заступіцца за яе перад працадаўцам. Мне сказали, что типа указ президента, что пенсионеров надо убирать и предоставлять место молодым людям, которые не имеют работы. Вот как можно такое человеку сказать, сослаться на указ президента и так далее? Госслужащие до 65 лет, а здесь дворника уже по указу президента будем освобождать. Вы же туда не студентов на эту должность будете ставить, на должность дворника, а возьмете такого же самого пенсионера. Логично? Логично. Услышали вас. Председатель исполкома Оршанского слышит разговор, возьмет на личный контроль, в понедельник разберутся. Дарогу Стайкі Новае Сяло збіраліся рамантаваць і без указання губернатара, але толькі ў наступным годзе. Праблемнае пытанне ўздымалі не адзін раз. Каб не патануць у гразі, супрацоўніца Аршанскага райаграсервіса вымушана дабірацца на працу ў аб'езд. Мікалай Шарснёў мясцовы хайвей ведае. Некалькі дзён таму сам стаў удзельнікам ралі па бездарожжы. Работают отвратительно. Затраты сумасшедшие. Все с рук вон плохо сделано. Везде стоит вода, дрены не работают, стоков нет, поверхностных стоков нет, ничего не работает. Создадим комиссию и по каждому объекту проедем и проверим целевое использование денег. Часам, дзякуючы прамой тэлефоннай лініі, атрымаць дапамогу ад старшыні аблвыканкама прасцей, чым дастукацца да ўладаў на месцах. Мікалай Шарснёў тут больш, чым кіраўнік вобласці. Ён неабыякавы чалавек, для якога няма чужых праблем. Артур Смалякоў, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Каля 4000 жыхароў Віцебскай вобласці прынялі ўдзел у рэспубліканскай акцыі «Чысты лес». Наводзіць парадак пасля сезону пікнікоў выйшлі не толькі работнікі лясных гаспадарак, а і валанцёры. Асаблівая ўвага прыгарадным лясам, бо тут больш за ўсё бывае і адпачываючых, і адпаведна смецця. Аб экалагічнай акцыі Віктор Праліч. У лясным масіве пад Віцебскам у гэты дажджлівы кастрычніцкі дзень шматлюдна. Нагодай высадкі экалагічнага дэсанту стала рэспубліканская акцыя «Чысты лес». Прадстаўнікі камітэта дзяржкантролю сёння тут у якасці не рэвізораў, а памочнікаў у навядзенні парадку. В этот день все органы комитета у нас по всей республике в лесах вместе с работниками лесного хозяйства. Убираем, наводим порядок, приводим в должное состояние, чтобы потом только поддерживать его. Работаем на совесть, надеемся, что хороший вклад
в эту акцию «Чистый лес» принесут сотрудники Комитета государственного контроля. Віталь Чычко на заслужаным адпачынку шмат гадоў працаваў у кантралюючым ведомстве. Сёння вырашыў сумясціць прыемнае з карысным, убачыцца з калегамі, а заодно и прыбраць смецце, пакінутае гараджанамі. Я вообще хоть и городской житель, но я человек леса. И меня вот, когда мы собираем вот этот вот мусор, честно говоря, первая мысль. Ну почему люди поступают так бессовестно? Даже мог бы бросить около дороги в пакете, если уже ты... Ну зачем выносить в лес и засорять его? Кузов аўтамабіля напаўняецца смеццем на вачах. Тут і пластикавыя бутэлькі, бытавыя адходы і нават габарытныя прадметы. Хутчэй за ўсё людзі, за якімі зараз прыбіраюць, пераблыталі лес са звалкай. Але такая карціна, радуюцца леснікі, сустракаецца ўсё радзей. Многіх парушальнікаў адпалохваюць фотопасткі. Для борьбы и предотвращения данных правонарушений в Витебском полхо имеется 135 камер фото-видеофиксации. За текущий год с применением данного оборудования было выявлено 54 правонарушения. Составлено 31 протокол по загрязнению лесов. Падчас экалагічнай акцыі «Чысты лес» колькасць вывезенага вылічваецца некалькімі тонамі. Як адзначаюць удзельнікі, галоўнае навучыць не смецціць у лясах. Віктор Праліч, Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебск. У Віцебску падлетак страляў з пнеўматыкі па школьніках. Інцыдэнт адбыўся 7 кастрычніка. У міліцыю звярнуўся мужчына, які паведаміў, што невядомы хуліган прычыніў цялеснае пашкоджанне яго 12-гадоваму сыну. Куля ад пнеўматычнай зброі прабіла руку дзіцяці. Супрацоўнікі міліцыі ўстанавілі, што злачынства здзейсніў 15-гадовы школьнік. Падлетак дзеля забавы пастраляў з акна па дзецях, якія хаваліся ў двары ад дажджу. Предварительно поясняет, что данное преступление он совершил, исходя из того, что ему мешали отдыхать. Подросток произвел 2 выстрела, один по касательной, второй попал в плечо, тем самым причинив телесные повреждения. В настоящее время несовершеннолетний подросток задержан. Следователи назначили судебно-медицинскую экспертизу для определения степени тяжести телесных повреждений, причиненных 12-летнему потерпевшему. Кроме того, назначены судебно-баллистические экспертизы. Высветлілася, што зброя, з якой страляў старшакласнік, належала яго бацьку. Яна адкрыта захоўвалася ў кватэры. Праваахоўнікі канфіскавалі ў мужчыны пнеўматычную вінтоўку і пісталет, а таксама аптычны прыцэл і 3 коробкі з кулямі. Гарадскі аддзел следчага камітэта ўзбудзіў па гэтым факце крымінальную справу. Лепшую вясковую сям'ю выбіралі ў Глыбокім. Тут прайшоў фінал юбілейнага 10-го рэспубліканскага конкурсу «Уладар вёскі». За тытул змагаліся 6 сем'яў, пераможцы абласных адборачных тураў. Нашы карэспандэнты сталі сведкамі забаўляльнага відовішча, здаровай канкурэнцыі і станоўчых эмоцый. Глыбокая сабрала лепшыя маладыя сем'і з усёй рэспублікі. Менавіта тут у 2007 годзе зарадзіўся гэты унікальны праект, які пераўзрушоў межы раёну і стаў папулярным па ўсёй краіне. За дзесяцігоддзе ён аб'яднаў больш за 11 000 маладых сем'яў. Маргарыта Герасімёнак з аграгарадка Ломашы Глыбоцкага раёна у ліку ганаровых гасцей на свяце. Менавіта яе сям'я стала пераможцай першага, тады яшчэ раённага конкурсу. Перамога крута змяніла яе жыццё. Сям'я атрымала новый утульный дом. Признаецца, перамагчы дапамагла упартасць. Самый страшный для меня конкурс был то, что я не делала с этим, не сталкивалась, но сейчас уже научилась, потому что занялась. Это надо было щипать птицу, потрошить птицу и ничего не повредить, и на время. Я это делала первый раз, но мы там, конечно, заняли последнее место. Наша курица была самая страшная. За гэты час праграма конкурсу істотна не памянялася. Распілаваць дровы, запрэгчы коня – усё, чым зараз помніцца вясковае жыццё. Журы ацэньвае якасць і хуткасць. Лягчэй таму, у каго добрая падтрымка. Сям'і Молаковых з Шаркаўшчынскага раёна можна было пазайздросціць. Яна приехала на конкурс с 4 детьми. Хозяйство очень большое, у нас много свинок, много бычков, курочки, уточки. Ну, также дом надо поддерживать. Один день хотя бы в году я могу провести, не один, это уже 3-й день в году я могу провести весь день с семьей, а не на посевной в поле.
Для сям'і Адамович з Бешанковічскага района хваляванні ўжо ў мінулым. Зараз яны ў журы конкурсу. А праз некалькі дзён пераможцы «Уладара вёска 2016» паедуць у Сочы. У складзе беларускай дэлегацыі будуць прадстаўляць нашу краіну на 19-м сусветным фестывале моладзі і студэнтаў. Хоть и село, да, но не у каждого в доме найдется все то, что сейчас на подворье. Все равно это большой труд. Это надо найти, все привезти, здесь расставить и красиво представить. Сапраўды, выстава дасягненняў сямейнай гаспадаркі самы смачны конкурс. Удзельнікі прадставілі ўсё, што вырасцілі на ўласным агародзе і прыгатавалі сваімі рукамі. На падворку сям'і Літвіных з Мінскай вобласці не толькі рэкардсмены з Градкі. У кожнага ў гэтай камандзе сваё захапленне. Дачка Вераніка добра спявае, танцуе, а ў вольны час пераймае ад мамы старадаўняе майстэрства ткацтва. Менавіта гэтая сям'я па выніках усіх конкурсаў прызнана лепшай. Мы участвуем в этом конкурсе уже второй год. Первый год мы дошли только до областного этапа, мы в Клецке заняли 3-е место. В этом году решили все-таки попробовать рвануть еще раз и все-таки покорить, наверное, область покорили свою. Вышли сейчас на республику, надеемся только на победу, будем стараться. Разом з тытулам «Уладар вёскі» маладая сям'я Літвіных павязе дадому прыз «Матаблок», а яшчэ самыя незабыўныя ўспаміны і адрасы сваіх новых сяброў, такіх жа таленавітых і працавітых. Інна Кіріенкова, Марына Рамановская, Александр Петровецкі. Навіны глыбокая. Боксеры областной профсоюзной школы «Спорт Альянс» будут обороняць гонар в области на рэспубліканскай спартакіядзе, якую напрыканцы кастрычніка прыме Магілёў. Гэта права юныя майстры з кураной пальчаткі заваявалі на першынстве в области, якое сабрала 9 команд. За паядынкамі на рынгу сачыла і наша здымачная група. Боксерский турнир ладзіўся ў спорткомплексе імя алімпійскага чэмпіёна Вячеслава Яноўскага. Як кажуць, спаборніцтвы праходзілі ў сямейнай абстаноўцы і з добрым настроем. Тут не было пампезнага адкрыцця, залішняй мітусні і прахадных паядынкаў. Прадстаўнікі кожнай школы імкнуліся прынесці ачкі ў агульную скарбонку. Тым больш, што ім было на каго раўняцца. Нядаўна іх старэйшыя калегі з трыумфам вярнуліся з алімпійскіх дзён моладзі Рэспублікі Беларусь. Там нашы землякі упершыню за апошнія 8 гадоў сталі чэмпіёнамі спаборніцтваў як у юнакоў, так і дзяўчынак. Денис Леонидович Заяц передал ко мне в училище 2 девочек. Одна стала первой, одна вторая. Вот. Тем самым внесли лепту. По ребятам Ермашкевич Сергей Анатольевич, вот, их «Спорт Альянс» сделал всю победу. Вот. Фомченко Руслан стал первый. Андреев Вадим, с ним вообще никто не вышел ни разу боксировать. Ну, действительно лидер в этой возрастной категории. Абласны турнір сярод выхаванцаў ДЮСШ, чаго даўно не здаралася, сабраў у Віцебску боксераў з 9 школ. У вобласці пашыраецца геаграфія алімпійскага віду спорту. Міёры, глыбокая, полац, корша. Апошні рэгіён увогуле валодае адной з лепшых спартыўных баз у рэспубліцы. І гэта ўжо стала прыносіць вынікі. Дети как бы идут и активно идут, хотят заниматься, как бы бокс в диковинку, так сказать, для Орши. Уже есть и победители республики. Сейчас на первенстве Витебской области в призах точно будем, ну как бы будем стараться и первое место. А на першынстве в области увага была сконцэнтравана на выступлениях боксераў профсоюзной школы «Спорт Альянс». Яе прадстаўнікі некалькі апошніх гадоў дамінуюць у вобласці і прадстаўляюць Віцебшчыну на рэспубліканскай арэне. Сакрэтамі поспеху з нашай здымачнай групы падзяліўся малады перспектыўны трэнер Геннадзь Ламянскі. И физический, и тактический, и психологически немаловажный аспект, потому что дети психологически еще им тяжело перестроиться сразу именно в борьбу такую. Па выніках турніру, як у мінулым годзе, перамаглі боксеры профсоюзной школы «Спорт Альянс». Цяпер яны 16-20 кастрычніка выступяць на рэспубліканскай спартакіядзе ДЮСШ у Магілёве. Сергей Мисурагин, Станислав Дудин. Навіны Витебск. И на этом выпуск новин завершен. Я с вами развитываюся. Бисквитные пирожные Snow Max, рулеты Мамита, солодкие партнеры и прогнозы надворья. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом.
У ближайшие сутки по области будет облачно с прояснениями. На большей части территории дожди. Ветер паўднёва-заходний 5-10, днем местами порывы до 15-20 метров за секунду. Температура поветра ночью плюс 2,7, днем 6-11 тепла. У Витебску будет облачно с прояснениями, короткочасовый дождь. Ветер паўднёва-заходний 5-10, порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью плюс 4,6, днем 7-9 тепла.